Прывітанне, прывітанне, дарагія мае! Добры дзень і добрыя лялькі з цёцяй Ірай прыйшлі да вас у госці. Сёння ў нас будуць лялькі вельмі незвычайныя. Я для іх узяла, пазнаеце што? Палачкі для сушы. Напэўна, у нашых бабуль не было такіх палачак, але яны маглі знайсці аднолькавыя роўныя дубчыкі. Ну, а мне ў горадзе лягчэй знайсці вось такія штукі, каб зрабіць новых лялек. Што будуць гэтыя лялькі рабіць? Яны будуць, вось так трэба будзе гуляць пальчыкамі з гэтымі лялькамі. Але пра гэта раскажу пазней. Ад пачатку пачнём працу. Сённяшнія лялькі будуць называцца лялькі-карагодніцы, таму што яны падобныя на дзяўчат, якія кружацца ў танцы ці ў карагодзе. То пачнём іх рабіць. Што нам будзе патрэбна? 2 квадрацікі з тканіны светлай. Гэта будуць тварыкі і ручкі. І 2 кавалкі каляровых на сукеначкі. Ну і, конечно, 2 хустачкі, такія самыя, а можа мы нават памяняем, таксама каляровыя, яскравыя, каб дзяўчаткам нашым было весела і цёпла. Можна ўзяць трохі ваты, ці вось у мяне ёсць кавалачкі тканіны, што засталіся ад мінулых лялек, то я іх выкарыстаю, каб у сваіх лялечак зрабіць набіўку галавы. Пачнём працу. Складаем свае квадрацікі па дыяганалі, вось такім чынам. Сюды пакладзём лішнія нашыя, можа, нейкія каснічкі. Вось у мяне ёсць нітачкі, што засталіся. Проста, каб не прападалі, бо ў гаспадарцы ўсё мае прыгадзіцца. Склалі такім чынам. Узялі адну сваю палачку. Гэта будзе аснова лялькі. Вось яна сюды таксама ў сярэдзіну пойдзе. А далей нам трэба гэтую галаву зафіксаваць. Зрабілі вось такім чынам, вось так, і завяжам чырвонаю ніткаю. Так, гэта будзе галава ў нашай лялькі-карагодніцы. Вузельчык нам тут патрэбен, ага. Так, і лішняе выдалім. Далей вось так раскладзём лялечку, вось так. І бачым, што вось тут у нас могуць быць ручкі. Ручкі мы таксама зафіксуем чырвонай нітачкай. Закладаем куточак трохі ў сярэдзіну. Вось гэтыя хвосцікі бахраму таксама ў сярэдзіну, папалам. І вось у нас атрымалася такая акуратненькая ручка і акуратненькая далонька. Яе мы і аддзелім нітачкай чырвонай. Вось так заматалі і на вузельчык завязваем. Вузельчык. Лішнія нітачкі прыбяром, каб не заміналі лялячцы і нам таксама. І тое самае робім з другога боку, з другой ручкаю. Закруцілі куточак, потым падагнулі вось гэтыя зрэзы, каб нітачкі не тырчалі, склалі папалам, вось яна, другая ручка, акуратненькая атрымалася. І зноў возьмем нітачку чырвоную і зафіксуем яе. Вось так перакруцім, падціснем і завяжам. Ага. Абрэзваем. Вось, ну, ўжо падобна на лялечку. Бачыце, калі так пальчыкамі круціць, то яна і танцуе, як у карагодзе круціцца дзяўчына, і нават ручкамі трохі нам махае. Але што ж яна пойдзе ў танцы без адзення? Трэба ёй даць прыгожую сукеначку. Возьмем вось гэты у такія гарохі. Ой, прыгожы каснічок. І зараз абкруцім сваю лялечку. Вось у яе ўжо ёсць такая кашулька, а зараз будзе і спаднічка. Правым бокам да тварыка накладаем на ляльку і размяркоўваем раўнамерна складачкамі, вось каб закрыць усё. Вось такім чынам размеркавалі.
Абгорнутая такая атрымалася, як кветачка, правда? Спадніца на галаву. І зараз мы яе зафіксуем. А пакуль я тут завязваю, можаце падумаць, ці будзем мы лялькам рабіць такія самыя хустачкі, як сукенкі, ці, можа, памяняем. Нешта мне хочацца пахуліганіць і зрабіць ім розныя такія хустачкі, каб былі не аднолькавыя. Што нібыта яны такія сяброўкі, што памяняліся хустачкамі. І мне такая ідэя падабаецца. Я калі была дзяўчынай, то любіла з сяброўкамі мяняцца якімі-небудзь адзёжкамі. Дзе ў нас квяцістая такая, квяцястая хустачка, зараз завяжам гэтай дзяўчынцы. Ох ты, моя прыгажунька! Вось так. Кожны раз, калі лялька з'яўляецца ўжо, яна мяне так радуе. Не магу, як малая некая я раблюся тады. Вось такая у нас атрымалася лялечка. Вось такая прыгажунька. О, так круціцца. А ёй трэба пара. Зараз пачну рабіць другую лялечку і скажу, чаму гэтых лялечак трэба рабіць дзве. Але, можа, вы і самі здагадаецеся. Падумайце, пакуль я буду круціць свае скруткі. І зноў возьмем, вось ён наш квадратик, кладём. Сюды ўсё, што ў нас лішняе засталося, такім чынам складём. Далей палачку нашу кладём дыяганальна ў сярэдзіну сюды, вось так. Накрываем, збіраем, і ў нашай лялькі з'явілася галава. Галава – гэта самае галоўнае. І для лялькі, і для нас з вамі. Без галавы трохі не так весела жыць, мне здаецца. Але калі у вас ёсць іншыя версіі, можаце напісаць у каментарах і абмяркуем. Завязваем вузельчыкі, каб моцна галава трымалася. А зараз аформім ручкі. І зноў куточкі закладваем у сярэдзіну, падгортваем, складаем папалам, засталося завязаць на вузельчык чырвонаю ніткаю. Вось яны нітачкі, вось яны чырвоныя. І зараз моцны вузельчык, каб чырвоныя ніткі захоўвалі ад злых намераў нашыя рукі, каб нашыя рукі і рукі нашай лялечкі рабілі толькі добрыя справы. Адна ручка ёсць, а то будзе і другая. Закладваем папалам. Я думаю, што вы ўжо з заплюшчанымі вачамі можаце рабіць гэтыя дзеянні. Я то раблю з адплюшчанымі, але як-небудзь, можа не пад здымку, паспрабую зрабіць ляльку, не гледзячы на ўсе гэтыя рэчы. Цікава, што атрымаецца. Я потым вам раскажу. Так, а пакуль трэба не фантазіраваць, а завязваць вузельчык цёці Іры. Ото адзін, так моцненька прыціснем, каб ручкі не ўцякалі, і другі. Так. Вось яна лялечка. Зараз будзе спаднічка для яе. Вось такая ў кветачкі. І зноў правым бокам тканіны накладаем вось на тварык лялькі, збіраем раўнамерна ў складачкі. І вось так, такі запах, трошкі адну на адну, каб не было дзіркі ў нас. Засталося толькі завязаць нітачкаю. Вось так. Ах ты, Господи, вось. І тут завяжам, зафіксуем. Вузельчык моцны такі, каб трымаўся добра, каб спаднічка у карагодзе ў танцах раптам не ўпала з нашай лялькі. Як табе ў новай сукенцы? Як табе падабаецца гэта спаднічка? Мне здаецца, вельмі ёй падабаецца. І лялька ажно так ручкамі махае ад радасці у новай сукенцы.
Ну что, возьмем сяброўчыну хустачку и завяжем ляльцы на галаву. Ты моя прыгажуня. Это ж трэба, каб такія былі дзяўчаты дружныя, прыгожыя, вясёлыя. Вот то ў танцы яны ў нас зараз пойдуць у карагод. Адну хустачку завяжам, пачакай. Як мама казала, ты ў шапцы. Я так пытаюся, ці ты ў хустцы? Ну вось мае лялькі ўжо ў хустках. А зараз мы разбярэмся, навошта і чаму лялькі-карагодніцы робяць менавіта парамі. Уся справа ў тым, што гуляюць з лялькамі вось так. Паміж указальным і вялікім пальцам лялек трэба круціць. А навошта гэта дзеянне? Ну, вы зараз скажаце, гэта каб дробную маторыку развіваць. Так яно і ёсць. Але раней дзяўчаткам гэтыя рухі вельмі былі патрэбныя, каб прасці ніткі. Адною рукой цягнула дзяўчына нітку з льняной кудзелі, а другою наматвала яе на верацяно. І вось напрацоўваць гэтыя рухі, патрэбныя ў пабытовай працы, можна было, выкарыстоўваючы лялек-карагодніц. Як вам такая ідэя? Цікава? Ну, зараз, конечно, прасці мы не будзем, але дзецям, да і нават дарослым, вось гэтая дробная маторыка, вось гэтыя рукі пальчыкамі вельмі карысныя. Хай лялькі і надаўжэй дапамагаюць вам, робяць вам весела рабіць звычайныя пабытовыя справы, которые, можа, часам здаюцца сумнымі ці нуднымі. З вами была цёця Іра і яе лялькі-карагодніцы. Бывайце здаровыя, да новых лялек!